Самае галоўнае, таму што я беларус, я не магу абыякава ставіцца да таго, як здзекваюцца з нацыянальнага мемарыялу, з таго месца, дзе забівалі людзей. Гэта першае. Па-другое, ну, я не першы раз ужо прымаю удзел ва абароне, гэта было і 2001, 2002 год, і леташняе з 17 году. Вот. Такія рэчы не могуць пакідаць абыякавымі, паўтару гэтае слово. Я лічу, кожнага сумленнага чалавека, у незалежнасці ад ягонай нацыянальнасці альбо грамадскай прыналежнасці. Асабіста для цябе Чынам. што? Вот это где-то. Нікуды не патрапіць, хіба толькі ў расстрэльныя спісы, што пры змене рэжымаў спешна ператвараюць у дым. Гэтак вапнай засыпаных, бо гразі халопства зракліся. У нябыт са спецхранаў дэпартуюць ужо назаўжды. Бацькі потым расказваць будуць дзецям аб непрывабнасці лёсаў безыменных, забітых немаведама як, кім і дзе, паслядоўна гадуючы не апантанных гаўрошаў, а лаяльных да здзеку над сабой ціхамірных людзей. Ім лічыць падабайкі да сэлфі у глыбі блогасферы, дадаваць сарамліва штораз да каментараў імхо адно зрэдку і шэптам, запавесіўшы вокны ў кватэры, па сямейнай вячэры зніклых успамінаць сваякоў. Я пачынаю. Міжволі прыцішваю крок у цішы васковых хвояў, дзе гронкі рабіны кроў, пакутнікаў кроў, не герояў. Тут гронкі рабіны кроў, пакутнікаў кроў, не герояў. На безыменных кладах скрозь яміны не магілы, мы ж гэтыя самы, дальбог, найлітасцівы нарабілі. Мы гэтыя самы, дальбог, найлітасцівы нарабілі. Данос, абгавор ці паклёп, ці знойдзеш каго без прычыны? Паэта здаваў вершаплёт, за бацькам хапалі сына. Паэта здаваў вершаплёт, за бацькам хапалі сына. Хіба да дзіцячай слязы, калі ў рай маршуюць адважна і ўночы крывавяць сляды Катынь, Курапаты страшна. Уночы крывавяць сляды Катынь, Курапаты страшна. Хто ўперад кім быў драбяза, не разбіраючы масці, пахмельны канвойны вязаў іржавым дротам запясці. Краіне канвойны вязаў калючым дротам запясці. Па спінах скразіў халадок, малітвы шапталі таропка, але абрываў кат радок, знахана ставячы кропку. Заўжды абрываў кат радок, куляю ставячы кропку. Пасля яны, змыўшы мазкі з фарсістых юхтавых ботаў, спірта жмурэння пілі, прапахлыя смерцю і потам. Спірта жмурэння пілі, прапахлыя смерцю і потам. Каб ім не спалося, што нож іх сэрцы ім кроіла памяць. У цішу Гальгофы прыходзь, дзе хвоі нібы свечкі ў храме. У цішу Гальгофы прыходзь, дзе хвоі нібы свечкі ў храме. Храм. Бясслоўным, непрабачаным пайсці, сябе прымусіўшы не азірацца, Каб больш ужо ніколі не вяртацца туды, жывому дзе не прарасці, дзе пыл і прах парэшткаў пачуцця, нібыта крушні знішчанага храма, праз год не захавае нават памяць, накрыўшы дзірваном іх небыцця. І не згадаюць, да якіх святых прыходзілі з надзеяю маліцца. Чужынец зрынуў на зямлю званіцу, разбіўшы крыж, на ўсім паставіў крыж. На спаленым, здзічэлым месцы удзячныя не служаць мэсы. 15 года мяне запрасілі выступіць у Койданава, але там з бібліятэкай не атрымалася, таму што тамтэйшыя адміністратары яе сказалі, што такіх не бяруць в касманаўты. Вот, таму прыйшлося мне граць там канцэрт на кватэры. Але тым не менш такую мне для нас зрабілі грунтоўную экскурсію па Койданаве, у тым ліку завялі на старыя койданаўскія могілкі. Дарэчы, на гэтых могілках таксама праводзіліся расстрэлы масавыя ў 37-38 годзе. Дык вось, гэтыя могілкі былі на, так скажем, добрапарадкаванне ішло гэтых могілкаў, прытым ішло вельмі дзіўным чынам. Тую менавіта старую частку, дзе былі пахаваныя там пахаванні былі, дзе 18 стагоддзя, ну, 19, большая частка, значна большая частка, дзе былі надмагіллі, зробленыя мясцовымі майстрамі. Вось, іх чамусьці руйнавалі. А вось тыя старыя савецкія крыжы, не пафарбаваныя, якія там 50-х гадоў, сярэдзіны 20 стагоддзя, чамусьці яны заставаліся некранутымі. І вось, гледзячы на гэта ўсё, на гэты здзек над нашай памяццю чарговы, я вот напісаў такую песню «Разбураныя могілкі». Там згадваюцца ў ёй шматлікія значныя даты нашай гісторыі. Імёны на магільных плітах, разбітых, звезеных у роў, калішняй Рэчы Паспалітай, віленскіх вуліц мінакоў, вярэдзяць болем неспатольным парэшткі спляшаных магіл нашчадкаў тых, што пад Кірхольмам і Венаю перамаглі. І рану ў сэрцы не спатоліць, калі заўважыш след крыжа там, дзе героя Мацеёвіц яшчэ нядаўна сын ляжаў. Ім выпала навечна згінуць пад скрыгат дракаў і каўшоў. Як унукам іхным у Катыні пад кулямі бальшавікоў. У рове спляшаная памяць дзядоўнікам спрэс зарасце. Ці ж адрадзіцца, ці паўстане народ, пазбаўлены яе. Ці адрадзіцца, ці паўстане народ, пазбаўлены яе. Напісаны ў суаўтарстве з Васілём Быкавым, але насамрэч это адзін радок толькі з назвы ягонай кнігі «Доўгая дарога дадому». В принципе, песня ў памяці Васіля Быкава. Як вядома, Васіль Быкаў акурат напісаў прадмову да таго артыкула, які выбухнуў 3 чэрвеня 88 году. Артыкул гэты называўся «Курапаты — дарога смерці». Дарога доўгая дадому, Поўдзень прызначаны сышоў. З бацькоўскай хаты, каб без стомы адолець безліч бальшакоў. Дарогай доўгай несці ўранцы не маршальскую булаву, а жаўруковы спеў у ранку і аблачынаў чараду. Дарогай доўгаю парушыць кардоны, ідучы наскрозь, і сухавей цябе не сушыць, пакуль віно ў пікладзе ёсць. Дарогай доўгай спаць у лозе, глядзець сівых туманаў сны, а выпадзе і на парозе адвечных станістых вяршынь. Дарогай доўгай без дакораў і слоў вяртайся чым хутчэй, адплыць на боціку за мора, што колеру яе вачэй. Дарогай доўгаю дадому не збочыць, каб не страціць сіл, а ў дзень прызначаны самому пайсці заветлы небасхіл. А ў дзень прызначаны самому пайсці заветлы небасхіл. Тым, хто едзе ў рэстарацыю, паедзем, паядзім. Мы поедем, поедим, выпьем пиво, поддадим. Стой! Опомнись, человече! Хто душу твою скалечыў, хто цябе расчалавечыў, прыпынісь на віражы. Тут ахвяры, тут крыжы. Едь назад, другім скажы, што было тут, хто ляжыць. Не в беспамятстве ж нам жить. Вот такі сцюжны час, бязмежна суровы, спіць народ, нібы зерне ў зямлі. Владимир Карткевич. Суровы, суворы, сувораў. Усё паўтараецца зноўку і зноў, на шыю пакутнаму нашаму люду звівае пятлю мураўёў. Лінія Сталіна, лінія Берыя, нехта вяроўку на шыю прымервае. А падкапытная в латкі эліта. На стале скварка і чарка наліта, і свінапас з бізуном ля карыта. Зерня ў зямлі, зоры на небе, што табе трэба, што табе трэба? Мне прарасці не пустым каласом, як зберагчы ад навалы наш дом? Лінія Сталіна, цень Джугашвілі, церберы нема ваўкамі завылі. Не прачынаецца люд, ну не хоча. А за карчамі рагаты рагоча, соладка спіцца пад спеў баюна, абы ўсё ціха, абы не вайна. Дзякуй. Рад. Не чуем птушак і спеваў аб краснай вясне, толькі рэжыму служак крыкі лицом к сцяне. Мы тут не бачым сонца, дарма яму нас вітаць, бо і на верхняй шконцы ні прамяня. Не відаць. Мы існуем па-за часам, воляй, каханнем. Аднак волю і ў вас абцасам пляжыць патрульны вахлак. Хай сёння неба ў кратах, вер, неадменна ідзе дзень святое адплаты нашай свабоды. Дзень. Першая песня загінулым у 1831 і 1863-64 годах, песня, за якую я атрымаў 50 базавых. Прымглёны туманом світанак, бывай, стары бацькоўскі дом. У засене паркаў і альтанак, ці вернемся мы за шчытом і развітальны пацалунак на ганку вусны апячэм. Мной падагнаны ўжо рыштунак, мы вернемся не на шчыце, мы вернемся не на шчыце. За шаблі, штуцары і косы узяцца вымусіла годнасць, у бой ісці святы і жорсткі за вашую і нашу вольнасць. А поўначы атакай дзёрзкай прарваны карнікаў заслон, дабраславеннем у нябёсах штандар з пагоняй і арлом, штандар з пагоняй і арлом. Не адысці нам у пасцелях і на чужыне не змарнець. Мы гінем пад агнём прыцэльным. Альбо свабода, альбо смерць. Альбо свабода, альбо смерць. Жывыя кветкі на магілах, дзе спяць героі вечным сном. Хай сведчаць бацькаўшчыне мілай, вяртаемся мы за шчытом, вяртаемся мы за шчытом, вяртаемся мы за шчытом. Дзякую. Віно перамогі. Хай віно перамогі не выпіта і ў касцёлах нас не адпяюць пад бізун самаўладнага скіпетра. Нас ніколі больш не вярнуць пад бізун самаўладнага скіпетра. Нас нікому больш не вярнуць. Больш ніколі не будзем адданымі. Хай шалеюць праз тое віжы, птушкі вольна звіняць над палянамі, дзе па нас паўсталі крыжы. Птушкі вольна звіняць над палянамі, дзе па нас паўсталі крыжы. Душы нашы з малечаю цешацца, бо не здольны ніхто пакараць. Нас пайшоўшых дзядоўскімі сцежкамі, каб айчыну сваю адыскаць. Мы пайшлі дзядоўскімі сцежкамі, каб айчыну сваю адыскаць. А на начах яшчэ ззяюць полыскі інсургенцкіх бівачных агнёў. А тых, хто ўпадзе сцятым коласам, спадкаемцы зямля прыме як вольных сыноў. А тых, хто ўпадзе сцятым коласам, зямля прыме як годных сыноў. Бо яе мы не косткамі спраглымі пасвянцалі, а верай сваёй, што ў імя жыцця пад штандарамі нашымі спадкаемцы пойдуць у бой. У імя жыцця пад штандарамі прашчураў нашы дзеці пойдуць у бой. Хай віно перамогі не выпіта і ў касцёлах нас не адпяюць пад бізун самаўладнага скіпетра. Нас нікому ўжо не вярнуць пад бізун самаўладнага скіпетра. Нас ніколі больш не вярнуць. Ягонага дня нараджэння. Такая невялічкая прадмова. Як вы ведаеце, мужыцкая ліст з-пад шыбеніцы са славутымі словамі: «Памятай, народзе, толькі тады зажывеш ты шчасліва, калі над табой ужо маскаля не будзе». Ён на невялічкім быў аркушыку напісаны, ну, памерам прыкладна ён чвэрць аркуша А4. Ось. І яшчэ «Глос Літвы» — это адна з тых газетаў, якую, акрамя «Мужыцкай праўды», выдаваў Кастусь Каліноўскі. «Глос з Літвы» яна называлася. Багі вайны спрыяюць смелым, а кроў на снезе як цана. На што падзел чырвоны, белы, калі радзіма ў нас адна? На змрок паходня крыж над яблам, каб збыць ярмо чужынцаў з плеч. Ахвярна ўшыхт каса і шабля супольна сталі пад картеж. Туга ў сталіцы праваслаўнай і ў недаверкаў халуёў, бо «Глос з Літвы» мужыцкай праўдай звініць увокулі баёў. Гульня са смерцю, зод ці ліжка, жыццё згарае, нібы гнот, і не ў Сібір вядзе слугі жак дарога, а на эшафот. І на прароцтва пра стагоддзі ёсць запавет у чвэрці лістка: не будзеш волі мець, народзе, пакуль не зможаш маскаля. Не будзеш волі мець, народзе, пакуль не зможаш маскаля. Дзякую. Эпіграф «З чорнаю павязкаю на вуснах» з вершу Уладзіміра Караткевіча, пачатак якога: «Можна ўсё, пусціць каханне дымам». Зрабілася маім праклёнам, нібыта непазбыўны крыж насупар кніжнаму канону. Я ўзяў твой грэх. Чаму ж маўчыш? Маўчыш нявольніцай нямою, як служыш пану пры стале, ці як нахабнік у апоі ў ночы грудзі твае рве. Маўчыш, калі паміж сабою за шэлях чубяцца сыны, чые парэшткі пасля бою знясуць на сметнік груганы. Маўчыш, як ля дзядоўскай прошчы убачыш цені чужаніц, як крэсліць на блакіту прочырк агонь пякельны бліскавіц. Маўчаць меж з прыкраю ахвотай, бо ўжо не будзе што сказаць, як павядуць да эшафоту, каб за маўчанне пакараць. Радзіма, Летаю барвянай святыя ў вырай адплылі. Я ўзяў твой грэх, я ўкрыжаваны, і крыж згінае да зямлі. Нясу яго, нібы паклоны табе ў малітве кладучы. Пазбаўся згубнага праклёну, стань роўнай іншым, не маўчы. Якая была напісаная на верш Францішка Багушэвіча, апошні верш ягоны. Ну, гэты верш быў напісаны на польскай мове, я яго пераклаў, і з яго атрымалася песня. Як вядома, Францішак Багушэвіч — удзельнік паўстання 1863-64 гадоў. Там быў паранены, на пэўны час мусіў з'ехаць, каб пазбегнуць рэпрэсіяў з боку расійскага ўраду, мусіў быў з'ехаць з тэрыторыі Беларусі, а калі вярнуўся, вось, як пра яго казалі, на мільён пракурораў адзін адвакат. Такім чынам, Францішак Багушэвіч. Дагарае дроваў рэшта у каміне у хаце, а мне ў сэрцы шэпча нешта: так і ты, мой браце, іншыя тут палы мнелі, грэлі ды свяцілі, людзі на іх чым глядзелі, свой агонь палілі. Іншыя тут палы мнелі. Сёння ледзь мігціць цябельца, стыне ўсё навокал, і ў астачы застанецца толькі шэры попел. Не ўзгарыцца пломень болей зіхаценнем шчырым, нібы спеў юнацкіх мрояў аднаструннай ліры. Не ўзгарыцца пломень болей. Дагарае дроваў рэшта у каміне у хаце, а мне ў сэрцы кажа нешта: так і ты, мой браце.